Шумела ў прысадах рабіны дарога. Праводзіла Насця хлапца дарагога. Яму, маладому, прыпала дарожка ад роднай вёскі ў чырвонае войска. Ты радасна білася дзеўчыны сэрца. Праз год па вясне абяцалі сустрэцца. На месцы расстанку на памяць аб мілым два клёны маленькіх яна пасадзіла. Няхай жа з вяснянкам сустрэнуць каханых. Не ведала Насця вялікай напасці. Ударылі ворагі чэрвеньскім раннем. Да клёнаў ніхто не прыйшоў на святкаванне. Загрукалі боты чужынцаў на ганку. Пакінула Насця свой дом партызанкай. Між елак кашлатых жыла з аўтаматам. Сабе ж загадала: як клёны не звянуць, сустрэнецца з ёю напэўне каханы. І стала жаданне праўдзівым і дзейсным, хоць сталася гэта ў чацвёртую вясну. Забегла да клёнаў аднойчы з паходу і бачыць, што хіліцца поле да ўсходу. Глядзіць, углядаецца ўдаль партызанка, грымоты бліжэй, і ярчэюць маланкі, і раптам прамчалі савецкія танкі, а следам за імі са сцягам чырвоным пайшлі пехацінцы паходнай калонай. І раптам пабачыла, выцершы слёзы, імчыцца насустрач ёй коннік прыгожы. Ён воласам русы, бялявыя вусы. Схапілася раптам здзіўлёная Насця і ледзь не самлела з вялікага шчасця. Праводзіла войска.